Кніга паўторанага закону, раздзел 7. Калі Господ Бог твой увядзе цябе ў зямлю, да якой ідзеш, каб завалодаць ёю, вынішчыць ён перад табой многія народы: хітэяў і гіргісеяў, амарэяў, хананеяў, феразеяў, гівеяў і евусеяў, 7 народаў намнога большых і дужэйшых за цябе. Господ Бог твой аддасць іх табе, а ты іх выгубі аж да поўнага вынішчэння. Не заключай з імі пагаднення і не будзь да іх літасцівы. Не залучайся з імі ў шлюбе, не аддавай дачкі сваёй сынам іх, а іх дачку не прымай для сына твайго, бо яна звядзе сына твайго, каб не ішоў ён следам за ім, ды каб служыў другім багам, і ўзгарыцца гнеў Господа на вас, і ён хутка вас знішчыць. Але вось так маеце зрабіць лепш з імі: знішчыце іх ахвярнікі, разбіце іх камені, сячыце святыя гаі, а ідалаў спаліце агнём. Бо ты народ, пасвячоны Господу, Богу твайму. Цябе выбраў Господ Бог твой, каб быў ты яго уласным народам з усіх народаў, што жывуць на зямлі. Не з той прычыны, што вы перавышаеце лікам усе народы, паяднаўся з вамі Господ і абраў вас, бо вы меншыя з усіх народаў. Але дзеля таго, што Господ палюбіў вас і захаваў запавет, якім прысягнуў бацькам вашым, вывеў ён вас рукой дужай і выкупіў цябе з дому няволі, з рукі фараона, цара Егіпта. І ведай, што Господ Бог твой і ёсць сам Бог, Бог верны, які зберагае запавет і міласэрнасць да тых, хто любіць яго, і да тых, якія пільнуюць загады яго на 1000 пакаленняў, і адгаджае ненавіснікам сваім так, каб расцярушыць іх і больш не памнажаць, безадкладна аддаючы ім тое, што яны заслугоўваюць. Дык выконвай загады і прыказанні і законы, якія я сёння даю табе, каб ты выконваў. Калі вы будзеце слухаць гэтыя загады, берагчы іх і выконваць, то і Господ Бог твой зберажэ для цябе запавет і міласэрнасць, аб якой прысягаў бацькам тваім. І будзе любіць цябе і дабраслаўляць цябе, і размножыць цябе, і дабраславіць плод у лоне твайго, і плод зямлі тваёй, збожжа тваё і вінаград, алей і прыплод жывёлы, і прырост авечак тваіх на зямлі, адносна якой прысягнуў ён бацькам тваім, што дасць яе табе. Дабраславёны будзеш ты больш за ўсе народы. Не будзе ў цябе ані бясплоднага, ані бясплоднай, як у людзей, так і ў статках тваіх. Забярэ ад цябе Господ усякую немач, і найгоршыя хваробы егіпецкія, якія ты ведаў, не нашле на цябе, але на ўсіх ворагаў тваіх. Ты паглынеш усе народы, якія Господ Бог твой мае даць табе. Хай не пашкадуе іх вока тваё, і не служы багам іх, каб не былі яны на загубу табе. Калі скажаш ты ў сэрцы сваім: гэтыя народы большыя лікам за мяне, як жа змагу я вынішчыць іх? Не бойся іх, але ўспомні, што зрабіў Господ Бог твой фараону і ўсім егіпцянам. Вялікія плягі, якія бачылі вочы твае, і знакі, і цуды, а таксама руку магутную і ўзнятае плячо, каб вывеў цябе Господ Бог твой. Так зробіць ён усім народам, якіх ты баішся. Звыш таго, пашле на іх Господ Бог твой шэршняў, аж пакуль не вынішчыць усіх і не расцярушыць тых, якія маглі уцячы ад цябе і схавацца. Не бойся іх, бо Господ Бог твой пасярод цябе, Бог магутны і страшны. Ён будзе знішчаць гэтыя народы перад абліччам тваім пакрысе і часткамі. Не зможаш вынішчыць іх хутка, каб не размножыліся супраць цябе звяры зямныя. І выдасць іх Господ Бог твой перад абліччам тваім, і будзе трывожыць іх вялікай трывогай, пакуль зусім не будуць вынішчаны. У рукі твае аддасць ён цароў іх, і сатрэш імёны іх з-пад неба. Ніхто не зможа супрацівіцца табе, пакуль не выгубіш іх. Ідалаў іх спалі агнём, і не будзь сквапным на срэбра і золата, якімі яны прыбраныя. Нічога з гэтага не бяры сабе, каб не ўчыніць грэх, бо гэта брыдота для Господа, Бога твайго.
Не прынось брыдоту ў дом твой, каб не было на цябе пракляцця, як і на яе. Прызнавай гэта за бруд і лічы за нячыстасць, ды агіднасць брыдкую, бо гэта пракляцце.